Зразумела, чаму у Беларусі, дзе мы живем, штрафы выставляюцца ў еўра, чаму мы ў такім стане, у якім не можам даказаць сваю правату, наогул не існуе нават ніякай юрыдычнай паставы, ніякай магчымасці даказаць, што гэтага штрафу не было. Мы у такой пазіцыі, калі з намі робяць усё, што хочуць. Вось, хочуцца неяк змагацца з гэтым. А вы працуеце правоз? Да, я дырэктар фірмы, у мяне машыны. Вельмі цяжка, вось заўчора прыслалі штраф 39 мільёнаў, не ведаю, што рабіць, няма працы. Як усім цяжка. Я могу сказаць, што здарылася. Мы з гэтым чалавекам з адной вёскі, так атрымалася. Мы вучыліся ў адной школе, мой тата у яго настаўнік, зараз атрымалася так, што мы з ім па розныя стороны барыкад. То бок ён падышоў да вас накіраваны, ведаючы, напэўна... Ну, я не ведаю, напэўна, быў нейкі загад. Мне так здаецца. 14.03.82. То есть это ваш земляк, так, вот так, такие так. Вам по-земляцкого? Мы с ними вот так вот, с такого бегали. Пуховицкий район, вёска Блонь.